Итак, сябры, прывітанне ўсім, з вами Янка. Сёння ў нас на аглядзе вось такая беспроводная калёнка 2 ў адным. Была замовлена на Валберасе мне для майго электраровару. Я люблю ездзіць з музыкай, і тут такая фішка, што гэта калёнка 2 ў адным. Вось у такой коробачцы яна до нас прыйшла. Спасылачка на гэты тавар будзе ў апісанні гэтага відэа. Тут пералічаны ўсе яе функцыі. Я да гэтага на сваім электраровары выкарыстоўваў ужо даўно прыдбаную JBL Go 3, ад якой адлезлі ўсе налепкі, але яна файна працуе. Але калі ты пакладзеш яе ў сумку, якая замацавана на руле, то амаль нічога не чутна, а тут дзве калёнкі ў адным. Ну і, канешне, кошт. Мяне вельмі ўразіў кошт гэтай калёнкі. Ну і вось сама гэта калёнка. Вы зараз скажаце, дык яна ж 2 ў адным, і вы будзеце правы. Бярем вось так. І вось у нас дзве калёнкі. Па форме нагадвае нейкі кубачак кавы. Вось тут у нас магніцікі, то бок мы вось так бярем і іх соединяем. Прымагніціцца гэтыя калёнкі могуць і на лядоўню. Я спрабаваў на дверцу лядоўню, вось так чпок, і яна прымагніцілась. Працуюць па Bluetooth. Гэта, можна сказаць, дзве аўтаномныя калёнкі. Чаму? Таму што толькі па Bluetooth яны працуюць у пары. А ўсё астатняе ў іх незалежнае. То бок у іх незалежныя парты. Давайте па ім пройдземся. Тут мы бачым micro-CD слот, USB Type-C для зарадкі і джек 3,5 мм. І ўсе гэтыя парты працуюць аўтаномна. То бок, каб падвучыць гэту калёнку па міні-джеку 3,5 да ноутбука ці іншай крыніцы аўдыё, трэба падвучаць два кабелі, браць сыходны сігнал з двух джекаў і двумя джекамі пасылаць у одну частку калёнкі на джек і на другую частку калёнкі ў джек. І таксама, калі вы падвучаеце micro-CD картачку у одну з калонак, яны працуюць аўтаномна. Гэта прикольна, але мяне толькі цікавіла Bluetooth. Ну і на адной з іх ёсць вось такі хлясцік, за які можна падвесіць куды-небудзь там на які-небудзь цівік ці куды-небудзь яшчэ. І адна кнопачка ўключэння вось знаходзіцца з гэтай часткі калёнкі. Кнопкі плюс-мінус. Ну, давайте іх уключым. У іх ёсць подсветка, калі што, да? Давайте іх уключым. Уключаем першую. А вось таким гукам яна ўключаецца, і уключаем другую. Все, яны спарыліся, і цяпер іх можна слухаць абодва. Подсветка гэта прикольна, але яе можна адключыць 3 разы, нажаўшы на адной з калёнак на вось гэту кнопачку. Раз, два, тры, і подсветка выключаецца. Потым яшчэ раз. Раз, два, тры, подсветка гэта ўключаецца. Незалежна, на якой калёнцы вы гэта націскаеце. Так, цяпер давайте падвучым гэтыя калёнкі. Падвучаецца ўсё даволі проста. Гэта ўсё робіцца праз Bluetooth. Заходзім у Bluetooth. Называецца M18. Ну і давайте я крышечку пагавару пра якасць гука. Па-першае, калі вы жадаеце, каб былі тут нізкія частоты, не слухайце музыку вось у такім стане. Адразу нізкія частоты прападаюць. Таму што дынамік на адной калёнцы з аднаго боку, тут з другога боку, і калі вы соединяеце іх, бас увогуле прападае, з'яўляецца проста гук такі сярэдні, высокачастотны, нізкія частоты цалкам прападаюць. Калі жадаеце, каб басавіла, ставьте на какую-нибудь поверхность и слухайте. Ну, давайте мы что-нибудь так само и послухаем. Скажу одразу, якость гука не передасць моя камера, не передадуть ваши калёнки, не передасць YouTube, але просто, каб вы хоть трошки штосьці разумели, давайте знойдем какую-нибудь no copyright music для YouTube. Ось, поехали. Кнопочками плюс-мінус на любой з калёнак можна рэгуляваць гучнасць. Гэта прышпільна. Я кладу одну ў сумку, одну магу ў кішэню ці у рюкзак, альбо рэгуляваць гучнасць ось тут, альбо мяне тэлефон на руле замацаваны.
калі мы гэтыя калёнкі склеім, скажем так, разам, то адразу знікаюць нізкія частоты. Я пра гэта ўжо казаў, да? А вось так нізкія частоты ёсць. Калі доўга затрымаць кнопачку плюс на любой калёнцы, гэта перагортвае на наступны трек. Калі ласка. Калі заціскаць кнопачку мінус доўга, то гэта перагортвае назад. Прыкольна, хутка. Мікрафонаў у гэтай калёнцы няма. Вось пагэтуль адказваць на тэлефонныя выклікі не трэба, да і хто гэта робіць на калонках. Карацей, калі шчыра казаць, гук прыемны. Канешне, вось гэта JBL Go будзе цішэй, чым гэтыя дзве, але па якасці частот будзе лепш. Яна ў мяне купалася і ў ванні, і ў пяску валялася. Ёй ужо амаль 5 гадоў, яна працуе проста вельмі файна. Гэтыя, калі вось так слухаць, то ніякіх нізкіх частот не будзе. Калі вось так і куды-небудзь пакласці, будзе нармальна. Каб экономіць зарад акумулятора, подсветку можна адключыць, як я ўжо і паказваў, да, 3 разы націскаем, хоп, яна адключылася. Я з гэтымі калёнкамі пакатаўся ўжо некалькі дзён, і што хачу сказаць, што хапіла мне паслухаць музыкі на гадзін 10 на максімальнай гучнасці, калі ты едзеш на ровары, электраровары. Гэта прикольна. Ну і, канешне, зарядка Type-C, а калі не хочаце слухаць сябрам, калі едзеце, скажем так, разом можна гэтыя калёнкі адну адключыць, да адной падключыцца, потым да другой падключыцца, яны будуць як аўтаномны дэвайс, альбо microSD картачку ўставіць. Вось такі агляд. Гэта быў Янка Тэхнік. Стаўце падабайкі, падпісвайцеся на гэты канал. Усім да пабачэння.